Зараз мы у зале, якая звязана з музычнымі інструментамі. Яны, як вы бачыце, з розных краін свету, не толькі беларускія. Іх даволі шмат. Гэта інструменты, якія выраблялі майстры, таму што з фабрычных інструментаў маю толькі домру, скрыпку і балалайку. А ўсе інструменты майстравыя. Вось карытафон, ліра, гудулка болгарская, пандури грузинская. Это у нас гусли белорусские и лялька Жорова, лира белорусская, мандолина, фидель немецкий инструмент. А вялікая колькасць лялек, потому что у меня есть 3 батлейки. Одна трохпавярховая батлейка, а другая однапавярховая и двухпавярховая. Вялікія маски, з якімі я працаваў. Гэта коза, мядзведь, ляльки деда и бабы, зорка вифлеемская. Даволі шмат инструментов. Бачите, чаны, Тибет, Непал. Инструментов белорусских народных и не только. Некалькі дудаў, дудочки из розных краін свету, жалейки и так далее. Варганы. И варганы есть и белорусских майстров. Тут у нас есть вот такие инструменты из Африки. Беларускія таксама ёсць, Карына вось стаіць, Сяржука. Ну, ёсць на кожны інструмент нейкі свой пашпарт. Інструментаў даволі шмат. Мне здаецца, іх недзе пад 500 усіх экспанатаў, якія на сённяшні дзень у маёй калекцыі. Таму можна гаварыць пра тое, што хацелася б гэта ўсё неяк захаваць.